28 траўня 1958 года мадрыдскі Рэал выйграе Кубак еўрапейскіх чэмпіёнаў, трэці год запар, дамінуючы ў ім ад заснавання, а іх зорны Альфрэдо Ді Стэфана забівае 10 галоў за турнір. Замест святкавання трэцяга тытулу кіраўніцтва вяршковых добраахвотна прапануе УЕФА аддаць тытул пераможцы для Манчестер Юнайтед. Больш таго, перад пачаткам наступнага сезона мадрыдцы прапаноўваюць манкуніанцам аддаць у арэнду на год сваю асноўную зорку, таго самага Ді Стэфана. Пры гэтым бяруцца самі плаціць яму заробак на гэты час. А заўзятыя супернікі з Ліверпулю прапаноўваюць аж 5 сваіх гульцоў узяць у арэнду. Дык што ж сталася такое, што все так і рваліся дапамагчы клубу, які пазней пачалі зваць чырвонымі д'ябламі. Вітаю, сябры! Вы на YouTube-канале Фергі Тайм. І сённяшні выпуск, што выходзіць 6 лютага, прысвечаны мюнхенскай трагедыі, якой у гэты дзень споўнілася 68 гадоў. У гэтым выпуску вы дазнаецеся, чаму ва ўсім вінаваты немцы, на ўласныя вочы пабачыце, як уратавалі клуб ад знікнення. А каб не прапусціць наступныя выпускі, я заклікаю вас падпісацца на канал, паставіць падабайку гэтаму відэа і націснуць на званочак. Гэта істотна дапаможа ў прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. Манкуніанцы у 58 годзе былі на ўздыме. У папярэднія 2 гады яны выйгралі чэмпіянат, а яшчэ раней, у 52-м, выйгралі свой першы за 41 год тытул чэмпіёнаў лігі. Прычынай гэтага поспеху быў Мэт Басбі і збудаваная ім структура клуба. Былы гулец Сіці і Ліверпуля узначаліў клуб у кастрычніку 45-го, пасля вайны, атрымаў поўны кантроль над падборам гульцоў каманды, трансферамі, трэніроўкамі. Ён кіраваў усім. І яго сістэма прыносіла поспехі. 3 чэмпіянаты, Кубак Англіі, яшчэ тройчы каманда займала другое месца. Таксама МЮ няблага выступаў на еўра-арэне. У красавіку 55-го УЕФА заснавала Кубак еўрапейскіх чэмпіёнаў, папярэднік сучаснай ЛЧ. Але ў першым розыгрышы у тым годзе для пераможцы чэмпіяната Чэлсі адмовілі ва ўдзеле ў кубку. Тое зрабіў сакратар футбольнай лігі Алан Хардакер, які лічыў, што адмова ад удзелу лепшы варыянт для англійскага футбола. Праз і так вялікую колькасць гульняў меркаваў, што гэта знізіць узровень іх чэмпіянату і бачыў у еўракубках канкурэнцыю ўнутранаму спаборніцтву. А няго ж, ён даволі зняважліва ставіўся ввогуле да еўрапейцаў, называючы еўрапейскі турнір жартам, а не спаборніцтвам. Але ўжо ў наступным сезоне чэмпіёнскі тытул выйграў Юнайтед пад кіраўніцтвам Мэта Басбі. Футбольная ліга забараніла і іх удзел, але менавіта кіраўніцтва манчэстэрскага клубу, дзе быў у тым ліку Басбі, дабіліся ўдзелу ў турніры, паабяцаўшы, што паспеюць вярнуцца на ўсе запланаваныя гульні чэмпіянату. На той момант зазвычай каманды перасоўваліся пераважна чыгункай, а праз Ла-Манш паромам. Авіяпералёты яшчэ не набылі такога распаўсюду, як цяпер, і таму каманда мусіла праводзіць шмат часу ў дарозе. У першым ж сезоне манкуніанцы дайшлі да паўфіналу, дзе саступілі толькі будучым пераможцам Рэал. Апошнія 2 тытулы былі здабыты камандай з сярэднім узростам у 21 і 22 гады адпаведна. Праз гэта каманда шатландца атрымала мянушку Мальцы Басбі. Футбалісты былі пераважна ўласнымі выхаванцамі, што на той час было нетыповым. Асабліва выдзяляўся Дункан Эдвардс. Паўабаронца гуляў на любой пазіцыі ад нападзення да абароны і паўсюль паказваў высокі ўзровень. Англічанін быў галоўнай зоркай усяго англійскага футбола. Зусім не піў, што было ў тыя часы дзіўным, бо гульцы даволі часта выпівалі, палілі цыгарэты або трубку, як іншы малец Марк Джонс, маглі добра выпіць нават за дзень да гульні. Футбол быў далёкі ад сённяшняга прафесіяналізму. Басбі за 12 гадоў на пасадзе менеджера ў клубе цалкам перабудаваў яго пад сябе. Меў вялізны аўтарытэт і павагу на ўсіх узроўнях, ад заўзятараў да кіраўнікоў клубаў. Чытаючы пра яго асобу, мяне не пакідала ўражанне, што ён меў такую ж ауру, як пазней стварыў Фергюсон. Гэта была яго каманда, яго клуб і яго сям'я. Не менш важнай асобай у клубе была асоба Джеймса Мёрфі. Былы валійскі футбаліст прыйшоў у клуб у адзін час з Басбі і быў галоўным трэнерам клуба, займаючыся непасрэдна трэніроўкамі, пошукам і падрыхтоўкай моладзі. Так,
Я не абмовіўся. Пасада Мёрфі называлася галоўны трэнер, а Басбі быў менеджерам і ажыццяўляў агульнае кіраўніцтва. Фергюсон, па сутнасці, рэалізаваў такі ж падыход пазней. Выйграўшы другі тытул запар, Манчэстэр зноўку трапіў у Еўракубкі. Там без асаблівых праблем паслядоўна прайшлі ірландскі Шэмбрак Роверс і Дуклу з Прагі. У чэмпіянаце адставалі ад лідараў ваўкоў на 6 ачкоў. Тады за перамогу давалі толькі 2 балы. Пры гэтым у лютым каманда мела серыю з 11 матчаў без паразаў і прэтэндавала на тытул. На стадыі чвэрцьфіналу выпала белградская Црвена Звезда. У першай гульні ў Англіі МЮ быў мацней 2-1. На гульню ў адказ трэба было дабірацца ў Югаславію за 1900 кіламетраў. Гульня ў Белградзе была запланавана на сераду 5 лютага, а ўжо ў суботу 8 мусілі згуляць з ваўкамі на Олд Траффорд меней чым праз 3 сутак. Сакратар лігі Алан Хардакер пагражаў зняць балы, калі каманда не паспее вярнуцца. Дарога цягніком і паромам заняла б не меней 2 сутак, а то і 3. Прагнучы паспець своечасова вярнуцца, кіраўніцтва клуба зафрахтавала самалёт брытанскіх і еўрапейскіх авіяліній. МЮ мусіў здзейсніць свой 3-й пералёт у гісторыі. Папярэднія 2 скончыліся не надта ўдала. Год таму прайгралі гульню Бірмінгему пасля вяртання з Більбао самалётам. А нядаўна у снежні згулялі з тым жа клубам 3-3 дома, бо тады туман над Англіяй перашкодзіў даляцець напрамкі з Чэхаславакіі. Таму яны паляцелі ў Амстэрдам, там селі на паром, а на выспе ў Манчэстэр ужо дабіраліся цягніком. Даляцелі в Белград з дазапраўкай у Мюнхене без праблем. Надвор'е на Балканах было цудоўнае. У лютым, як не дзіўна, грэла сонца, абапал поля таяў снег, была плюсавая тэмпература. Журналісты пазней пісалі, што гэта быў англійскі газон з рамонкамі, маючы на ўвазе рэшткі снегу. Футболісты югаслаўскай каманды пасля казалі, што гульцы Манчэстера былі як браты, маладыя, дружныя, вясёлыя, поўныя жыцця. Юнайтед быў фаварытам гульні і ўжо на другой хвіліне забіў Дэніс Віялет, а праз паўгадзіны 20гадовы Бобі Чарльтон за 2 хвіліны зрабіў дубль. Лік стаў 3-0, а агульны рахунак 5-1 на карысць мальцоў Басбі. Паўфінал быў у кішэні, і гульню, здавалася, можна дайграваць. Але ў другім тайме югаславы сабраліся і за 13 хвілін забілі тройчы, у выніку нічыя 3-3. Але МЮ заслужана прайшоў. Пасля матчу гульцы абодвух клубаў абмяняліся майкамі, паціскалі рукі і развітваліся з узаемнай павагай. У гатэлі увечары адбыўся банкет з удзелам гульцоў абодвух каманд. Разам спявалі песні «Мы сустрэнемся зноў», хвалілі майстэрства кухмістра, фатаграфаваліся, абменьваліся аўтографамі. Меню з таго вечара з аўтографамі гульцоў дагэтуль захоўваецца ў Сербіі. 6 лютага раніцай каманда планавала вылет з Белграда. Але вылет быў адкладзены на гадзіну, пасля таго, як нападнік Джоні Бэры згубіў пашпарт. Пашпарт знайшлі і вылецелі прыкладна аб 11 гадзіне раніцы. Камандзір экіпажу Тэйн падчас вяртання заняў месца другога пілота, што было забаронена. Але звычайна пілоты так і рабілі, каб не надта стамляцца, бо Тэйн кіраваў самалётам пры палёце ў Белград. Самалёт прыземліўся ў Мюнхене для дазапраўкі, а чвэрць на другую гадзіну за лонданскім часам. Акрамя 17 футбалістаў на барту было 4 супрацоўнікаў клуба, 11 журналістаў, 6 чалавек авіякампаніі, включая сцюардаў і пілотаў, 2 сябры клуба і 4 грамадзян Югаславіі. Усяго 44 чалавекі. Сярод югаславаў была цяжарная жонка балканскага дыпламата Вера Лукіч з амаль 2гадовай дачкой Веснай. Экіпаж складаўся з 2 чалавек. Капітан Джеймс Тэйн быў былым пілотам каралеўскіх паветраных сіл і меў званне лейтэнанта падчас Другой сусветнай. Браў удзел у паветраных баях. Другі пілот быў нават больш заслужаны. Капітан Кеннет Рэймонд таксама быў былым лейтэнантам авіяцыі і асам Другой сусветнай. Ён збіў 5 нямецкіх знішчальнікаў, 1 італьянскі самалёт і 1 ракету Фау-1. Абодва пілоты мелі вялікі досвед і шмат часоў налёту на пасажырскіх авіялініях. У 14:19, праз гадзіну пасля пасадкі,
Самалёт быў дазапраўлены і атрымаў дазвол на ўзлёт цягам 12 хвілін. Пілоты адмовіліся ад узлёту пасля таго, як Тэйн заўважыў, што паказальнік манометра ціску наддуву хістае туды-сюды, калі самалёт дасягае поўнай магутнасці, а рухавік падчас разгону гучаў дзіўна. Самалёт вярнуўся ў пачатак паласы, а праз 3 хвіліны была зроблена другая спроба, але праз 40 секунд і яе спынілі, бо адбыўся пераразгон рухавікоў з выбухам абаротаў, што было частай праблемай для гэтага тыпу самалётаў. Пасля другой спробы каманда вярнулася ў залу чакання. Пачаўся моцны снег. Трэцяй спробы ўжо не чакалі, таму Дункан Эдвардс адправіў тэлеграму ў Манчэстэр з паведамленнем, што рэйс скасаваны, а вылет будзе заўтра. Падчас гэтай паўзы ў размове з інжынерам аэрапорта пілоты падзяліліся сваёй праблемай. Той параіў не адразу разганяцца да патрэбнай хуткасці для ўзлёту, а рабіць разгон больш павольна, што было цалкам магчымым, бо даўжыня ўзлётнай паласы складала аж 2 кіламетры. Праз 15 хвілін пасажыры зноўку занялі свае месцы ў салоне. Чарльтон і Віалет памяняліся месцамі з Тэйларам і Пэгам. Некаторыя гульцы ўжо шчыра хваляваліся за сваю бяспеку. Асноўны нападнік папярэдніх сезонаў Білі Уілан сказаў: «Это можа быць смерцю, але я гатовы». Частка пасажыраў, не менш 6 чалавек, пераселі хвост самалёта, бо лічылі гэта самым бяспечным месцам. Маўляў, пры падзенні самалёта асноўны ўдар прыйдзецца на нос і сярэдзіну, а хвост будзе ў большай бяспецы. У 15:02 ім далі дазвол на ўзлёт цягам 2 хвілін. Гэта была апошняя спроба. 15:03 самалёт рушыў наперад. Для ўзлёту патрэбна была хуткасць 220 км на гадзіну. Пры 217 ўзлёт ужо нельга было скасаваць. Самалёт павольна, як і раілі пілотам, набраў хуткасцю 217 км. Але далей яна не расла. Пілоты чакалі. Самалёт нёсся па ўзлётнай паласе. Як раптам хуткасць упала да 207 км, а потым да 194. Другі пілот Рэйнмінг закрычаў: «Господі, мы не паспеем!» У салоне ў той час па ўспамінам людзі заўважылі, што рухавікі працавалі нераўнамерна, а хуткасць расла марудна. Але не было ніякіх крыкаў, як раптам моцны ўдар, нібы ўехалі з дарогі ў валун, потым шэраг удараў. Першы аб нешта па паласе, другі мацнейшы, а трэці ўжо нібы іх кінула ў бок. Іскры, металічны ляскат. Было бачна неба і пазней цемра. Самалёт з'ехаў з паласы, урэзаўся ў агароджу аэрапорта і перасёк дарогу. Левае крыло адарвалася, калі ён зачапіў у 300 метрах ад узлётнай паласы дом, у якім жыла сям'я. На шчасце, маці і 3 дзяцей адтуль уратаваліся пасля таго, як ён загарэўся. Кабіну пілотаў ляснула аб дрэва, таксама зачапілі хлеў, у якім быў грузавік з палівам, што загарэўся і выбухнуў. Капітан Тэйн адразу загадаў усім пакінуць самалёт, бо ўбачыў полымя вокал кабіны. Другі пілот быў заціснуты фюзеляжам і сказаў Тэйну кінуць яго. Той абяцаў потым вярнуцца, калі будзе ліквідаваны пажар. 2 сцюардэс і радыст першымі пакінулі судна. Тым часам у салоне брамнік Гары Грэг ачуняў, адчуў кроў на твары, баяўся падняць руку. Лічыў, што яму адрэзала галаву. Гары нагой прабіў адтуліну фюзеляжы, спачатку меркаваў, што ён адзіны жывы. Як раптам пачуў дзіцячы плач. Грэг вярнуўся ў палаючы самалёт, вынес адтуль 2гадовую дзяўчынку Весну, потым уратаваў яе цяжарную маці Веру Лукіч, выцягнуў за штаны сваіх партнёраў Бобі Чарльтона і Дэніса Віалета, палічыўшы іх мёртвымі, адцягнуў іх далей ад агню. Таксама вынес Джекі Бланчфлауэра і з іншымі Мэта Басбі. Яму дапамагаў капітан Джеймс Тэйн і іншыя. Пазней Гары Грэг пра свае паводзіны казаў так: «Чалавек мусіць рабіць тое, што робіць чалавек.
Іншы футбаліст, Білл Фолкс, прыгадываў, што самалёт разламаўся прама пад яго сядзеннем, і яго ногі раптам апынуліся ў снезе. Хвост самалёта проста знік. Адзіная яго траўма была ад бутэлькі джыну з брытанскай амбасады, якую Білл паклаў на верхнюю паліцу разам з паліто. Тая трапіла ў патыліцу. Цэнтральны абаронца адшпіліў рамень бяспекі, выскачыў як мага хутчэй, баючыся выбуху, і проста бег. Потым азірнуўся. Удалечыні ўбачыў, як гарыць хвост. Пабег назад, патрапіў на целы пасажыраў і пачаў дапамагаць пацярпелым. Пазней з'явіліся ратавальнікі. Адзін з іх залез на крыло самалёта, каб дастаць другога пілота. Запомнім гэты факт. Ён яшчэ з'явіцца ў нашай гісторыі. Паратунак пасажыраў быў даволі хаатычным і найбольш залежаў ад імправізацыі і адвагі выжыўшых. Усе афіцыйныя пошукі спынілі праз пару гадзін, палічыўшы, што ўсіх знайшлі. Яскравым фактам стала выратаванне Кенніса Моргана, якога заўважылі ў беспрытомным стане праз 5 гадзін пасля аварыі. Сярод абломкаў 2 журналісты. Улез атрымаў траўмы галавы і стаў апошнім выратаваным пасажырам. Расследаванне аварыі пачалося адразу. Яно скончылася прызнаннем вінным капітана Тэйна, былога пілота каралеўскіх ВПС. Цікава, што кіраваў расследаваннем былы пілот Люфтваффе Ханс Райхель. Суд прыйшоў да высновы, што аварыя сталася праз тое, што камандзір самалёта не ачысціў крылы ад лёду, які нібыта замёрз падчас палёту. Тэйна звольнілі з працы, і ён працаваў на птушкаферме. Пазней аднавілі расследаванне, але ізноў вінным зрабілі Тэйна. Цяпер яшчэ дадалі ў якасці віны тое, што пілоты памяняліся месцамі. Трэці раз расследаванне аднавілі ўжо ў 65-м у самой Великабрытаніі. Знайшлі таго ратавальніка, што залезаў на крыло, калі даставалі другога пілота. Ён сказаў, што ніякага лёду на крылах не было. А пры аналізе выпадкова зробленага негатыву фотаздымка самалёту таксама прыйшлі да высновы, што гэта быў не лёд, а адлюстраванае святло. А няго ж абледзенне не тлумачыла раптоўнае зніжэнне хуткасці. Цяпер суд усё ж дайшоў да праўды, і выявілася, што ўсе ранейшыя самалёты ўзляталі прыкладна з першых 2/3 узлётнай паласы, а нарэшце праз снегапад і адлігу утварылася снежная каша, якая і запаволіла раптоўна ўзлёт, што стала прычынай аварыі. То бок вінны быў аэрапорт Мюнхена і яго персанал. Перамена месцаў пілотамі на аварыю не паўплывала. Капітан Тэйн быў цалкам апраўданы ў сакавіку 69-го, але ён больш ніколі не лятаў. Нямецкі суд свайго заключэння так і не змяніў. 44 пасажыраў на месцы аварыі загінула 20 чалавек. Журналіст Фрэнк Свіфт загінуў у дарозе ў бальніцу. Амаль усе, хто перабраўся хвост самалёта, загінулі. 23 чалавекі, якія выжылі, былі шпіталізаваны, але абаронца Фолкс і брамнік Грэх, што ратавалі пасажыраў, былі выпісаны і ночылі ў гатэлі. На наступную раніцу яны наведалі сваіх выжыўшых сяброў Дункана Эдвардса, Джоні Бэры, Джекі Бланчфлауэра, Дэніса Віалета, Скэнлана, Бобі Чарльтона, Рэя Вуда. І ўжо пачалі думаць, што ўсё не так кепска. Але калі запыталіся, дзе астатнія, медсестра проста пакруціла галавой і сказала: «Вось і ўсё, усе астатнія памерлі». Толькі тады яны ўсвядомілі ўвесь жах трагедыі. 7 яго таварышаў па камандзе загінулі на месцы аварыі. Таксама загінула 3 трэнераў клуба. У тым ліку загінулі Тэйлар і Пэх, з якімі памяняліся месцамі Чарльтон і Віалет. Рэшта была ў шпіталі. З камандай Белград не лятаў Джым Мёрфі, бо ён кіраваў валійскай зборнай і якраз вывеў іх на чэмпіянат свету, абграўшы Ізраіль за дзень да аварыі. Калі Мёрфі прылецеў у Мюнхен, клубу фактычна не было. Ён ператварыўся на могілкі і шпіталь. Баркавала чорнага абеліска ад Рэмарка. З 11 гульцоў, што гулялі ў Югаславіі, загінула 8. Зорка мальцаў, Дункан Эдвардс, меў шматлікія траўмы, пераломы, яму перасадзілі нырку.
На наступны дзень ён запытаўся ў Мёрфі, а якой гадзіне пачнецца матч супраць ваўкоў, бо ён не павінен яго прапусціць. Дункан адчайна чапляўся за жыццё. Басбі меў паламаныя ногі і шматлікія траўмы. Двойчы яму выклікалі святара і спраўлялі апошнія абрады. Яму не казалі, колькі загінула яго мальцаў. Кіраўніцтва клуба упала на Джима Мёрфі. У яго быў Гары Грэх і Біл Фолкс, якога зрабіў капітанам. Рэшта выжылых была ў шпіталі і ўсё яшчэ перажывала трагедыю. Мёрфі вярнуўся ў клуб, які захлынаўся ў навінах, няпэўнасці, лістах і салідарнасці. Слалі лісты з грашыма, зваротамі да загінулых гульцоў, падтрымкай. Дзяўчаты добраахвотна дапамагалі разбіраць горы пошты, што прыходзіла ў клуб. Заўзятары літаральна трымалі клуб на руках. Салідарнасць сягнула нейкага неймавернага ўзроўню. Тым часам у кабінетах абмяркоўвалася закрыццё і роспуск клуба. Але дырэктар клуба Гаральд Харман заявіў, што нават калі гэта прынясе цяжкія паразы, яны працягнуць сезон. Тое рашэнне стала ключавым. Далей была справа за Мёрфі. Гульню супраць ваўкоў перанеслі, таму першай гульнёй мусіў стаць матч Шэффілд Уэнсдэй у Кубку Англіі 19 лютага, праз 13 дзён пасля аварыі. Ліга дала спецыяльны дазвол на трансферы для клуба ў лютым. Паўабаронцу Эрні Тэйлара Мёрфі асабіста пераканаў далучыцца да МЮ за куфлем піва ў пабе. Абаронцу з Астон Віллы Стэна Кроўтара падпісалі за гадзіну да пачатку гульні. 3 гульцоў падпісалі з аматарскага клубу на кароткі тэрмін перад самай гульнёй, бо не да каляды, калі поўна хата бяды. Хоць і згуляў зрэшты з іх толькі адзін. Агулам склад на кубкавы матч сабралі проста цудам. Мёрфі за дзень да гульні не ведаў, каго будзе пісаць у заяўку. Гары Грэх і Біл Фолкс былі з старога складу. Двое прыйшлі з Вілы і Блэкпула. 4 былі запаснымі гульцамі, што не ляталі на Балканы. Рэшта была моладзі, што ўпершыню дэбютавала ў лізе. У праграме таго матчу не было прозвішчаў гульцоў Юнайтед. Бо не важна, хто гуляе. Важны клуб. Як не дзіўна, першая цялятка не стала шчаняткам, бо гэтая каманда выйграла сваю першую гульню пасля аварыі 3-0. Усе галы забівала клубная моладзь. 21 лютага у Мюнхене памёр Дункан Эдвардс, а ў сакавіку другі пілот Кеннет Рэймэнд. Колькасць загінулых сягнула 23 асоб. Басбі ляжаў у бальніцы і слухаў матч праз радыё. Пасля босс сказаў Мёрфі: «Трымайце сцяг высока», што стала лёзунгам таго сезону. Зрэшты, у чэмпіянаце тое не надта атрымалася, бо была толькі адна перамога ў 14 матчах рэшты таго сезону. Як вынік, 9-е месца. Промнем надзеі быў Кубак Англіі, дзе выйшлі ў фінал праз 3 месяцы пасля трагедыі. Цягам рэшты сезона яшчэ 2 мальцаў вярнуліся ў склад. Будучая легенда Бобі Чарльтон, што пераадолеў дэпрэсію і пазней стаў найлепшым бамбардырам клуба, і Дэніс Віалет. У ЛЧ спачатку прапаноўвалі, каб іншы манчэстэрскі клуб заняў месца Юнайтед, але сам Сіці адхіліў гэту прапанову, што варта павагі. У паўфінале ЛЧ МЮ дома абыграў Мілан 1-0, але пацярпеў паразу в Італіі 0-4. Рэал прапанаваў з падтрымкай Црвены звезды, каб трэці запар тытул вяршковых аддалі МЮ, але такое рашэнне не падтрымаў сам Манчэстэр. Тым часам Басбі аднаўляўся ў Швейцарыі і хацеў кінуць футбол, але яго жонка Джин сказала, што хлопцы хацелі б, каб ён працягваў сваю працу. Шатландзец наведаў фінал Кубка Англіі на Уэмблі, дзе МЮ прайграў Болтону 0-2. На футболках гульцоў у фінале быў арол, сімвал горада, што тады месціўся на яго гербе. Фанаты ж убачылі ў ім фенікса, птушкі, што паўстала з попелу, як і клуб. Зрэшты, Басбі стварыў другое пакаленне мальцаў і праз 10 гадоў выйграў такі кубак еўрапейскіх чэмпіёнаў. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. У тым складзе з папярэдніх мальцоў Басбі было толькі 2: Бобі Чарльтон і Біл Фокс.